Стан папы Францішка застаецца цяжкім. Яго падключалі да апарату штучнай вентыляцыі. Пантыфік застаецца ў свядомасці, але прагнозы лекараў стрыманыя. Вашай увазе галоўныя навіны суботы, 1 сакавіка. У студыі аб'ектыву працуе Олесь Залеўскі. Шчыра вітаю спадарства. І калі вам бяспечна, заклікаю падтрымаць нашу трансляцыю лайкам ці каментаром. Загадзя дзякуем і паехалі. От катастрофы до надеи. Я боюсь, что то, что мы пронаблюдали, это подарок Кремлю. Чым пагражаюць свету сарваныя перамовы ў Белым доме? За імі танкі і перамога, а за нами любоў і жывая надзея. Мы пытались дать, какое-то другое представление, что мы живем в 21 веке, что можно прийти к новой власти без крови. Святлана Алексеевич выступила на кніжным кірмашы ў Вільні і сустрэлася з беларускай дыяспарай. А Белсад, нягледзячы ні на што, працягвае развівацца. Нам вельмі важна адчуваць прысутнасць нашых гледачоў. Што глядзець у веснавой сетцы вяшчання? Двухбаковыя перамовы Украіна-ЗША сарваныя. Учора падчас вітальнай прэс-канферэнцыі Трамп і Зеленскі на падвышаных тонах абмяркоўвалі ўмовы міру ва ўкраіне. Скончылася тым, што бакі так і не прыступілі да падпісання меркаванай гістарычнай дамовы аб недрах, а Владзімір Зеленскі з пехам пакінуў Белы дом ды вырушыў у Лондан. Цяпер Трамп чакае прабачэнняў. Ці зробіць гэта Зеленскі, ці ўвогуле здольныя бакі вярнуцца за стол перамоваў, разбіралася Кацярына Гардзеева. Вы мусіце быць больш удзячныя, бо, дазвольце вам сказаць, не маеце козыраў. З намі у вас ёсць козыры, але без нас у вас няма ніякіх козыраў. Эмацыйная перапалка з узаемнымі абвінавачваннямі замест перамоваў. Так скончылася учорашняя сустрэча Зеленскага і Трампа ў Белым доме. Амерыканскі прэзідэнт настойваў на спыненні агню. Ягоны украінскі калега не пагаджаўся без гарантыяў бяспекі. Размова транслявалася ў жывым эфіры амерыканскіх тэлеканалаў. Калі б вы не мелі нашай вайсковай тэхнікі, гэтая вайна б скончылася б праз 2 тыдні. Праз 3 дні. Я чуў гэта ад Пуціна. Праз 3 дні. Пра сварку не адбылося і падпісання пагаднення, дзеля якога Зеленскі прыязджаў у Злучаныя Штаты. Планавалася, што Украіна перадаст амерыканскаму боку амаль палову сваіх радовішчаў рэдказямельных металаў у абмен на вайсковую дапамогу. Ці вернуцца бакі да ўгоды, цяпер невядома. Вы або падпішаце ўгоду, або мы сыходзім, і калі мы сыдзем, вам давядзецца змагацца. Паводле тэлеканалаў Fox і CNN украінская дэлегацыя прасіла амерыканцаў працягнуць перамовы за закрытымі дзвярыма, але атрымала адмову. Я боюсь, что то, что мы пронаблюдали, это подарок Кремлю. Эта ситуация может стать причиной, скажем так, некоторой поляризации вокруг фигуры Зеленского, что он не смог, не пришел, не договорился. У выніку спрэчкі Зеленскі датэрмінова пакінуў Белы дом. Трамп папракнуў украінскага лідара ў непавазе, але адзначыў, што той можа вярнуцца, калі будзе гатовы да міру. Американская сторона будет требовать не просто публичных извинений, а то, что называется humiliation, унижение. И это будет сделать сложно. Мы говорим сейчас о позиции, о коммуникации между двумя крайне амбициозными лидерами. Пазней у эфіры тэлеканалу Fox News Зеленскі прызнаў, сітуацыя выйшла непрыгожая, але ён упэўнены, што канфлікт атрымаецца ўрэгуляваць. Вяртацца ж за стол перамоваў у краіне трэба хутка, заяўляе наш эксперт. Украіна атрымае зараз у гэтай сітуацыі больш актыўны наступ расійскіх войскаў, таму што Крэмль убачыць тое, што Злучаныя Штаты, так сціпла кажучы, узялі паўзу у падтрымцы Украіны і абмяркоўваць ці працягваць яе ўвогуле. Рабіць жа высновы, ці стала учорашняя сварка Трампа і Зеленскага пунктам невяртання ў мірныя перамовы, рана. Прынамсі, пакуль што супраца дыпламатычных камандаў працягваецца. Калі гэтая сустрэча скончылася, мы ведаем, што амерыканскі бок яшчэ прыняў некалькі рашэнняў, якія тычыліся падтрымкі ўкраіне ў энергетычнай сферы. Сюжэт, ён неяк працягваецца. Я мяркую, што нават на выходных амерыканская бюракратыя яшчэ працягне працаваць. Тым часам Владзімір Зеленскі не стаў затрымлівацца ў Злучаных Штатах Амерыкі і вярнуўся ў Еўропу. Сёння борт украінскага лідара прызямліўся ў Лондане. Кацярына Гардзеева, Белсад.
Застаемся ў гэтай тэме, мы стаім разам з Украінай, і працэс дапамогі не мусіць спыняцца. Гэтак адрэагавала большасць еўрапейскіх лідараў на няўдалыя перамовы Дональда Трампа і Владзіміра Зеленскага, пасля якіх апошні паспяшаўся пакінуць ЗША. Ян Федарович працягне. Уладзімір Зеленскі прызямліўся ў Лондоне. Анансаваная ягоная сустрэча з прэм'ер-міністрам Вялікай Брытаніі Кірам Стармерам. Нядаўні візіт да Дональда Трампа – адна з галоўных тэмаў. Украіна мае звяртацца да вельмі простых рэчаў. Яна мае гаварыць, што людзі, якія распавядаюць пра хрысціянскія каштоўнасці, ствараюць сітуацыю, пры якой больш гінуць украінскія абаронцы, больш гінуць украінскія грамадзяне. І гэта рэчы, на маю думку, відавочныя. Між тым ЗША могуць спыніць усе віды дапамогі ўкраіне, у тым ліку пастаўку боепрыпасаў і абсталявання, дазволеныя і сплачаныя яшчэ падчас прэзідэнцтва Джо Байдена. Пра гэта паводле «Нью-Йорк Таймс» заявіў афіцыйны прадстаўнік адміністрацыі прэзідэнта ЗША Дональда Трампа. Ён апынецца пад агнём крытыкі з боку і дэмакратычнай партыі, і з боку шэрагу амерыканскіх медыяў. Ці гатовы ён да гэтага? Думаю, на сёння адказу ніхто не мае. Таму, я думаю, гэта элемент ціску, які не будзе зрэалізаваны. Трампу не патрэбны паўтор сітуацыі ў Афганістане. Палітычныя лідары розных краінаў свету адрэагавалі на правальныя перамовы Трампа з Зеленскім у Вашынгтоне. Оляф Шольц, Фрыдрых Мерц, Урзуля фон дер Ляйен ды многія іншыя выказалі падтрыманне прэзідэнту Украіны. Украіна – гэта Еўропа. Мы разам з Украінаю. Мы ўзмоцнім нашае падтрыманне, каб яна магла працягваць змагацца з агрэсарам. Сёння стала відавочна, што свабодны свет мае патрэбу ў новым лідары. Нам, еўрапейцам, трэба будзе прыняць гэты выклік. Ёсць агрэсар – Расія. Ёсць народ, пацярпелы ад агрэсіі – гэта Украіна. На маю думку, мы мелі рацыю, калі дапамаглі Украіне і ўвялі санкцыі супраць Расіі 3 гады таму. І мусім рабіць гэта і далей. Мы гэта ЗША, Канада і многія іншыя, і мы мусім дзякаваць усім тым, хто змагаецца з самага пачатку. Гэта простыя рэчы, але яны вартыя таго, каб памятаць пра іх. Зрэшты, знайшліся ў Еўропе таксама галасы падтрымання Дональда Трампа. Моцныя людзі ствараюць мір, слабыя людзі ствараюць вайну. Сёння прэзідэнт Трамп мужна выступаў за мір, нават калі многім гэта было цяжка засвоіць. Дзякуй, спадару прэзідэнце. Ці адновіцца дыялог паміж Дональдам Трампам і Владзімірам Зеленскім – пытанне адкрытае. У Еўропе гучаць галасы пра неабходнасць перамоўчага працэсу. Я хацеў бы, каб амерыканска-украінскія перамовы аднавіліся, і для гэтага мусіць быць супольны заклік саюзнікаў. І я лічу, што тут мусіць быць менш эмоцыяў і менш эмацыйных ацэнак, а больш рацыянальнага падыходу. І перадусім, калі ідзецца пра жыццёва важныя інтарэсы Польшы, вяртанне да перамоваў паміж ЗША і Украінаю ёсць абсалютна неабходным. У нядзелю ў Лондоне адбудзецца саміт лідараў краінаў Еўразвязу. На сустрэчы будуць абмяркоўваць падрабязнасці візіту Кіра Стармера да Дональда Трампа, каардынацыю дзеянняў дзеля падтрымання Украіны, а таксама меркаваныя мірныя перамовы. Ян Федарович, Белсад. Тым часам ва ўкраіне да 12 асобаў вырас лік пацярпелых ад начнога ўдару расійскімі дронамі па шпіталі ў Харкаве. З іх двое дзеці, паведамляюць мясцовыя ўлады. Мінулай ночы расійскія беспілотнікі затакавалі яшчэ і Адэсу. Зафіксаваныя пашкоджанні аднаго з адэскіх прадпрыемстваў і прыватнага дому. Агулам, паводле ўкраінскіх паветраных сілаў, Расія ўчора запусціла па ўкраіне 154 ударныя дроны. Пераважную бальшыню збілі, лакацыя часткі была згубленая. І да беларускіх падзеяў. Крыж адраджэння Беларусі Святлане Алексіевіч уручыла Святлана Ціханаўская падчас сустрэчы ў Вільні. Узнагароду аб'яднанага пераходнага кабінету беларускай журналістцы, пісьменніцы, лаўрэатцы Нобелеўскай прэміі ў галіне літаратуры уручылі за шматгадовую працу, значны ўнёсак у нацыянальнае адраджэнне і развіццё Беларусі праз дзейнасць у сферы культуры. Славутая беларуска Святлана Алексіевіч бярэ ўдзел у 25-м кніжным кірмашы ў Вільні. Там яна і выступіла перад удзельнікамі імпрэзы. Напярэдадні нобелеўская лаўрэатка сустрэлася з беларускай дыяспарою ў Лютве. Сустрэчу згадзілі ў шэлтары арганізацыі «Дапамога», так званым «Замку». Святлана Алексіевіч расказала пра кнігу, якую цяпер піша. Гэта гісторыя 2020 года ў Беларусі. І таго, як змяніўся народ. Пра сваё бачанне тых падзеяў і пра тое, што рабіць беларусам цяпер, пісьменніца адказала ўдзельнікам сустрэчы.
Было какой-то шок у власти был. Но мы этим не воспользовались именно от наивности наших, наверное, представлений о власти, о передаче власти, о возможности этого движения. Я думаю, что это от того произошло, что мы никогда сами не делали эту работу. Эту работу всегда делали за нас наверху. Делала там ЦК, потом делала президентское какое-то окружение вот новое. То есть эта работа как будто считала, что это не наша работа. Думать о будущем, бороться как-то за это будущее. Конечно, нам сложно. У нас забрали страну. У нас хотят забрать достоинство. У нас вообще это огромное историческое унижение, которое мы сейчас переживаем. Конечно, все это очень трудно передумать, отрефлексировать, с этим жить, с этим говорить со своими детьми, даже друг с другом. У нас очень много этой психологической работы. Но я думаю, что хорошо, вот когда мы вместе, эту работу легче делать, потому что как-то не принято было в нашей истории отрефлексировать вещи. Ни коммунизм не отрефлексировал, ни ГУЛАГ. И все это к нам поэтому и возвращается. Будущее не обещает нам ничего хорошего, скажем так. Во всяком случае, это не скоро будет. И поэтому нельзя поставить свою жизнь вот этих лет просто на ожидание ждать. Ее надо жить. Во-первых, потому что это единственная твоя жизнь. Надо любить, надо вообще по мере возможности что-то в доме делать, чтобы было красиво, что-то с детьми находить, какие-то слова. Это жизнь. Надо получать профессию, это я говорю для молодых. Надо учить языки, потому что новой Беларуси нужны будут не только революционеры. Я не хочу, например, чтобы революционеры чинили мне потом зубы или шили пальто. Да, нам нужны профессионалы. Закранулі падчас спаткання і пытання беларускай мовы, а таксама перамогу правых на выбарах у розных краінах. Скончылася ж размова на трывожнай ноце. Святлана Алексеевич мяркуе, што Пуцін можа ўцягнуць Беларусь у вайну. Прычынай таму, сярод іншага, геапалітычнае становішча нашай краіны. Няпросты для беларусаў цяпер перыяд гісторыі, але ёсць пазітыўныя навіны, прынамсі пра нашу мінуўшчыну. Археолагі падзяліліся сенсацыйнаю знаходкаю з мястэчка Крэва. Аказваецца, тамтэйшы крэўскі замак меў трэцюю вежу. Яе сляды былі знойдзеныя больш за год таму, а сёння археолог Олег Дзярновіч пацвердзіў у сваім фейсбуку, што адкапаны падмурак належаў першаснай версіі замку. У 14 стагоддзі замак выконваў функцыю рэзідэнцыі вялікага князя літоўскага Альгерда і быў месцам падпісання гістарычнай для сярэднявечнай Еўропы Крэўскай уніі, палітычнай дамовы паміж каралеўствам польскім і вялікім княствам літоўскім. Гісторыкі мяркуюць, што трэцяя вежа была пашкоджаная ў 1433 годзе войскамі князя Свідрыгі Галлы і пасля не аднаўлялася. Гэтая знаходка знепраўджвае ранейшыя высновы, што, маўляў, крэўскі замак быў прымітыўным трапецыя з двумя вежамі. Высвятляецца, што структура замка была больш складаная і больш разгалінаваная, заўважае Дзярновіч. Тэлеканал «Белсат», нягледзячы ні на што, працягвае развівацца і быць бліжэй да вас. Шановныя гледачы, вясновы сезон стартуе 3 сакавіка у панядзелак і прынясе абноўлены фармат і пашыраную сетку трансляцыі. Цяпер навіны, аналітыка, дакументальныя фільмы і эксклюзіўныя праграмы будуць даступныя 24/7. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Белсат. Тваё незалежнае беларускае тэлебачанне. Мы працуем, каб вы ведалі праўду, каб гучала беларуская мова ды захоўвалася культура. Кожны дзень мы працуем, развіваемся і змяняемся для вас. З пачаткам вясновага сезону Белсату абноўленая праграмная сетка трансляцыі. 3 сакавіка мы выходзім у новым фармаце 3 моўных блокаў: беларускамоўнага Белсату, расейскамоўнага «Вот так» і украінскамоўнага «Слава». Глядзіце Белсат
Кожны дзень з 8 до 11 раніцы, з 20 до 23 у вечаровым прайм-тайме і з 2 до 5 ўначы паводле менскага часу. Расійскамоўная рэдакцыя запоўніць эфір у дзень і апоўначы, а украінскамоўныя праекты будуць даступныя ў найбольш зручныя гадзіны паводле кіеўскага часу. Інфармацыйны вечар на Белсаце распачне традыцыйная праграма, якая выходзіць з першых дзён нашай трансляцыі. Аб'ектыў. Самыя свежыя навіны, як звычайна, а 20 гадзіне беларускага часу. Яшчэ больш навінаў і аналітыкі на Белсаце з 3 сакавіка. Пабачымся хутка. У жывым эфіры. Запрашаю. Пасля таго эфір працягне праграму онлайн і жывая студыя Белсат з эксклюзіўнымі гасцямі, каментарамі на самыя гарачыя тэмы дня. Абавязкова падключайцеся, каментуйце, лайкайце, калі гэта магчыма. Нам вельмі важна адчуваць прысутнасць нашых гледачоў, нягледзячы на тое, што часам нас падзяляюць вялікія адлегласці. Мы захавалі прайм-тайм, дзе выходзяць вашыя любімыя і нашыя найлепшыя праграмы. Будуць і навінкі, напрыклад, ток-шоу «Карані праблемаў». У суботу і нядзелю 2 гадзіны жывога эфіру. Вас прывітаюць вядоўцы праграмы «Раніца з Белсатам». Галоўная прэм'ера сезону. Зусім хутка. Спадарства, Белсат цяпер можна не толькі глядзець, але і чытаць. Калі для вас гэта бяспечна, заходзьце на наш тэлеграм-канал. Як і раней, Белсат даступны на спадарожніку Астра 4А, лічбавых платформах Польшчы і Літвы, у кабельных сетках Украіны і Польшчы, а таксама ў інтэрнэце, на нашым сайце і YouTube-каналах. Мы чакаем пераменаў і змяняемся самі. Ужо 3 сакавіка Белсат у новым фармаце. Глядзі веснавы сезон яшчэ больш важнага беларускага твайго. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсат. Беларусы, зірнуўшы сёння раніцай за вакно, маглі падумаць, што надышло 29 лютага. Аднак не, гэта першы каляндарны дзень вясны адзначыўся снегападамі па ўсёй краіне. Сіноптыкі папярэджваюць, што гэткае некамфортнае надвор'е будзе панаваць і ў нядзелю. Будуць ізноў ападкі ў выглядзе снегу ці дажджу, ды мароз пад 4 градусы ўначы. Але чамусьці ў сакавіку снег успрымаецца весялей, чым у лютым. Ці згодныя вы? Дзяліцеся ў каментарах, калі вам бяспечна. Яшчэ не паставілі лайк у нашай трансляцыі, заклікаю зрабіць гэта цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. А пакуль запрашаю на онлайн агляд найцікавейшых матэрыялаў са старонкі belsat.eu і сацыяльных сетак нашага тэлеканалу. Чытачы Белсату паведамляюць, што не могуць набыць у Беларусі долараў новага ўзору. А са старым узнікае праблема за мяжой. Іх не прымаюць у Егіпце і Турцыі, куды цяпер найчасцей ездзяць адпачываць нашыя суайчыннікі. Мае калегі з сайту паспрабавалі высветліць, што адбываецца. Паводле службы падтрымання кліентаў Беларусьбанку, купюры і старога і новага ўзораў ёсць плацежным сродкам, абы былі сапраўдныя і не сапсаваныя. Аднак у Турцыі мінулай восенню выявілі масавыя падробкі долараў старога ўзору, надрукаваныя да 2013 года. Таму ў некаторых краінах, у тым ліку ў Паўднёва-ўсходняй Азіі, старыя долары пачалі купляць паводле зніжанага курсу. Адпаведна, попыт на новыя купюры вырас. Другая прычына недахопу новых купюраў, на думку эканамісткі Алісы Рыжычэнкі, санкцыі супраць беларускага фінансавага сектару. Пасля 2021 беларускія банкі не могуць набываць наяўных долараў у замежных банках і ў абарачэнні застаюцца толькі раней закупленыя або прывезеныя людзьмі з-за мяжы. Аднак гэта не значыць, што долараў на агул не хапае, таму паляванне на новыя купюры не адаб'ецца на курсе долара. На другі дзень каляндарнай вясны, ужо заўтра. Сёлета прыпадае масленіца. Старажытнае свята з паганскімі каранямі, якое сімвалізуе сабой заканчэнне зімы і хуткі надыход вясны. Галоўная традыцыя масленіцы спальвання пудзіла зімы і смажання бліноў, сімвала сонца.
Бліны на масленіцу беларусы традыцыйна пяклі не толькі ў нядзелю, а і цягам усяго масленічнага тыдня. Агулам беларусы ядуць бліны не толькі на масленіцу, а ржаныя, аўсяныя, грэцкія і пшанічныя, на дражджах, содзе або рошчыне. Часта яны замяняюць хлеб. Калегі са старонкі сабралі не толькі старадаўнія і сучасныя рэцэпты бліноў, але і стравы, якія можна згатаваць з ужо гатовых бліноў. Сярод іх нават каляровы торт. Калі хочаце адсвяткаваць масленіцу традыцыйна, зазірніце на нашу старонку. Салігорск з вышыні птушынага палёту найбольш нагадвае іншую планету. Мяркуюць нашыя калегі з YouTube-рэдакцыі. Вышыня калійных тэрыконаў у горадзе беларускіх гарнякоў сягае 270 метраў. Давайте зірнем зверху на гэты незвычайны ландшафт. Небяспечны тонкі лёд не толькі для людзей. Цягам аднаго тыдня 2 ласей ратаўнікі выцягвалі з вады. Спачатку на Гомельшчыне, пасля рэчцы Друдь. У падобных выпадках лёд распілоўваюць бензапілой і дапамагаюць жывёліне падплыць да берага. Вось як гэта выглядае. На гэтым у нас усё. Калі вам бяспечна, калі ласка, падтрымайце нас лайкам ці каментаром. Я ж зычу гаспадарству удалога вечара. Беражыце сябе. Паважаныя гледачы, дзякуй, што абіраеце Белсат. Кожнага дня мы працуем, развіваемся і змяняемся для вас. З 3 сакавіка нашая праграмная сетка трансляцыі